Коли я сцену. буду один, ну, ведаешь. Ну добре. Ладно. Ну, тебе тогда. Пас не дам. Жура. Что ты, блядь? Так еще не шли включили. Откуда ты знаешь? Пробуй. Так, Смотри, что там только не упал. ну конечно. Микрофон. Так, держи, тут все уже занято, ты разбираешься. Оба микрофона заряжены. Там пихається мікрофон. Їх як-небудь, почекай, ну, блютусом їх подлучать до телефона, не подлучать. Мне кажется, это напрямую. Подлучитесь, послухайте, може воно працює, я не ведаю, як воно повинно. Окей. Слушай, без включенного микрофона не надо, можешь не подключать. Смотри, я не выключу микрофон, синий, нажми. И микрофон. Добрий вечір. І шума так само? Задержка, да, есть. Ну-ка еще раз. Шановні аматори футбола. Только мне кажется, пишется на... Может и нет. Не знаю. Ну и голос есть точно. На что не знаю. Ну, слышно нормально. ДК шум. Ну есть, ну и так, типа, не сильно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Раз, два. Петличка пишет.
Добрый вечер, аматары футбола, аматары белых зубраў. Вітаем вас на чарговым матчы чэмпіяната ПЛ3, у якім наши белые зубры сустракаюцца з камандай Геда-91. Вітаем всіх у чаце. З вами сёння я, Миколай Вайтешек. Выглядае на то, што буду сам, таму далучайцеся, каб не сумаваць, пішыце ў чаце. Традыцыйныя прывітанні, традыцыйныя пераклічкі. Запрашаем. Літаральна пара хвілін засталась да пачатку гульні. Каждый день на работе. Так, дрэнна чутно. Добра, дзякуй. Так, поспеху нашим хлопцам, гэта праўда. Апошнія моманты, апошнія секунды, мабыць, ужо размінкі. Хлопцы разагрэтыя, хлопцы заражаныя, хлопцы хочуць перамагаць, хочуць пераламіць гэтую сумную тэндэнцыю, якая склалась на процягу папярэдняга месяца. Хлопцы згаладались да перамог і сёння будуць рабіць усё, каб перамагчы суперніка. Слева Стас, справа Стас, в центре играет Ваня. Слева играет я, справа играет Сима. Потом меняется Сима справа ниже, Женя слева ниже, либо наоборот, Сима слева выше. Я с Ваней сейчас буду меняться. Кого я меняю? Я справа, что ли? Кого? Справа ниже Тима? Нет, слева Тима выше. Женя. Давай, собрали. Давайте. Як ви бачили, пройшла перадматчева установка нашої команди. Імпету хапає. Дякую за коментарі, що добре чутно. Працюємо технічно. Можемо так само привітати, користуючись моментом на трибунах пошкодженого, на жаль, Славу Романова, який, не глядячи на те, що не може бути на полі, прийшов підтримати команду. І емоціонально, і може бути якими-небудь технічними, тактичними порадами. Побачимо, що з цього буде. Тим часом матч почався. Адзначаємо гэта. Зубры аддалі мяч супернікам на пачатку матча. Першы контакт Вадима Слепца з мячом. З абароны хлопцы пачынаюць. Наперад Августинович. Шукае унізе Стас. Першы удар здалёк, прыстрэлачны, не трапны, не моцны, але гэта пачатак. Глядзім далей. Лева там. Абрэзка, спроба пакараць за гэта каманду суперніка. Августинович падхапіў галкіпера на памылцы, але гола не адбылось. З мячом Зубры. Юбіцкі справа. Двигай, Стас, двигай. Шукаюць хлопцы месца спераду. Сохрани, попробуй. Есть, наш. Суддя аддаў гэты спрэчны мяч суперніку. Нічога новага, нічога дзіўнага. Атакуюць праціўнікі. Перахоп. Наперад Августинович сам на сам трошки не паспеў дацягнуцца да мяча. Дабіванне міма. Добра. Атакуюць нашы хлопцы. Відно, што хлопцы заангажаваныя вельмі. Кирилл Судальніка, як бачым, ужо пазбаўляецца пальчатак. Агонь просто віруе у сэрцах нашых хлопцаў. Розыгрыш стандарта. Стас
розыгрыш не трапна. Ничего, в дальнюю. І мяч пакідае межы поля. Межы нават стадыёна. Шукаем іншы мяч. Ужо мяч ёсць. Добра. Наперад зубры. Жэк Савельев, вітаем. Вітаем хаця б у такім фармаце. Атака суперніка. Барацьба, барацьба, барацьба. Перахапілі зубры мяч. Закидывание наперед. Кто там? Ах, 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 ах. Не атрымалась прокинуть мяч наперед. Тым не менш будзе вуглавы для нашай каманды. Даник, дать мяч. Што прыдумаюць гэтым разам зубры? Августинович, Судаленко. Тэхнічны брак. 1-1-1 стал. Тэхнічны брак. Не атрымалась акцэнтаванай атакі. Августинович, чарговая пазіцыйная атака. Спроба стрэлу здалёк. Не моцна. Але ўжо дакладней. Судаленко. 1. Августинович. Пробросвае, барацьба. Быў контакт, парушае ў атацы правілы наш капітан, мяч будзе ў суперніка. Будет. Закидванне суперніка. Ніхто не адгукнуўся на гэту перадачу. Юбіцкі ўводзіць мяч в гульню. Будзе спроба пазіцыйнай атакі. Так, дзякуй нашаму жывому чату. У шапцы гуляе навічок нашай каманды Ваня. Выбачайце. Так, тым часам мяч у Даніла Августиновича. Юбіцкі, атака захлынулась. Даволі ірваная гульня, нема суцэльнай канструкцыі, не відно цэлай карціны, разбіваецца на кавалкі. Тым не менш варта адзначыць, што зубры намагаюцца ціснуць. Дакладна, Ваня Миронович. Да. Так, ціснуць зубры ад самага пачатку супернікаў. Памыляюцца яны, але мяч застаецца ў каманды ў чырвоным. Розыгрыш кароткі. Што будзе спроба праз закідванне шукаць каго-небудзь спераду. Контакт з удзелам Кірыла Судаленкі перарваў гэту атаку. Страта мяча. Чарговая спроба атакі зуброў. Судаленко пракідваў наперад, але не атрымалась. Мяч застаецца ў зуброў. Вяртаецца ён аж да галкіпера Вадзіма Савельева. Подказваюць нашы каментатары, дзякуй за добрую статыстыку. Супернік за 4 папярэднія матчы прапусціў 38 мячэй. Цікава, што на гэта сёння скажуць атакуючыя гульцы каманды белых зуброў. Стас Юбіцкі. Пачатак атакі. Павольна ідуць нашы хлопцы. Стас Павлючук. Тимофей Гуренко. Отыгрывается праз голкипера. Даволі небяспечна. Страта мяча. Удар здалёк. Было блізка, але недакладна. Ну што, пачатак чарговай атакі.
Стас Павлючук. Удар здалек. Хорош, хорош, Степ. Парирує голкіпер. М'яч у Зубров. Гуренко. Гуренко зліва. Дальняя, Прострел хорош, наперед. Тимофей, дальняя. Не отрималось. Але добре. Шукають хлопці підходів. Може бути, почули, ці ведають самі гэтую статистику і намагаються атакувати, і бити іздалек, і шукати місце спереду. Цікаво. Глядім далі. Черговий матч варто відзначити, бо вже наближаємося до середини першого тайму. Черговий матч у виконанні Зубров проходить доволі активно, з володанням м'яча. Уводи, Семен. Чекаємо на реалізацію. Закидування Мирончука, Мироновича, вибачайте. Гуренко не трапив, не поспів до м'яча. Суперники починають атаку. Закидування наперед. Ваня Миронович. Стас Павлючук. Отбили Зубры Страта. Удар. Это была доволі небезпечна страта м'яча, Просто выше кто-нибудь. але тим не менш дарували нам суперники. Гуренко. Знов шмат володання м'ячом. Мало обострення, мені здається. Закидання наперед. Тарантаєв у дотик не отрималось. Протягує пресинг. Виходять в атаку. Ні, Судаленко. Порушення правил на нашому форварді. Эмоции разгораются на поле. Додаются удельники за складу запасных команды Еда 91. Шмат коментарів. Наші хлопці тримають себе в руках. Буде стандарт. Ваня Миронович с мячом. Что придумает? Выставил голкипер в стенку. Свисток арбитра. Прострел, рикошет, будет угловый. Наш чат живее. Нас глядят не только у Труймясті, але и у Варшаве сегодня. Передаем привітання столице. Хай собі і не нашей. Тим часом вуглові, Зубри, Ваня Миронович. Закидування, Гуренко, голова. Не трапив в ворота. Добра була ідея, не отрималось реалізувати. Одразу пресинг від білих Зубров. Чисто згуляли в обороні наші гульці. Атака суперника протягивается. Семен Даукша змагається. Вадим Слепец с мячом. Женя Тарантаев. Помылка. Пошанцевало нам черговий раз. Зубри починають атаку. Гуренко. На жаль, лівою ногою його трималось з таким самим виником, як головою. М'яч покинув межі поля. Буде угловий. Розіграли хлопці, не зрозуміли один одного, попросту м'яч застався суперником. Тим часом ми перескочили середину першого тайму. Рахунок нічийний 0-0. Білі Зубри супроть Єди 9-91. Пресингують хлопці, але поки що марно. Да можно было тут. М'яч фактично вже амаль хвилину не покидає третини поля Єди, але
Але што з гэтага? Перахоп. Семён Даукша. Удар, гол. Добра. Віншуем Зубраў, віншуем Семёна. Размачылі. Ну што, в сярэднім 38 галоў. Калі падзеліць на 4 сустрэчы, гэта атрымаецца не поўныя 10. Ну, паўтара тайма. Паглядзім. Тут с ним! Не выключаюцца з барацьбы зубры. Сустракаюць у сярэдзіне поля супернікаў. Высока прэсінгуюць. Шчыльна Тарантаев адбірае мяч. Атака 3-1. 3-1. Судаленко. Прострэл нікога. Гуренко дабіванне. Гол 2-0. Добра. Дякую за віншаванне. Так. Бачым, як даволі хутка зубры знайшлі спосабы перавесці сваё валоданне мячом у рахунак на табло. Адразу Семён Даукша забіў першы свой гол у сезоне, а пасля яму акампанаваў Тимофей Гуренко, які забіў трэці гол у сезоне. Ну, не ведаю, ці паплылі нашы супернікі. Хочацца верыць, што на вуліцы белых зуброў перакуліўся грузавік з карамелькамі. Юбіцкі дастаў мяч, але прострэл не атрымаўся. Будзе атака зуброў. Августинович. Наперад Гуренко. Не утрымаў мяч. Спроба контратакі не атрымліваецца. Нашы хлопцы завалодалі мячом, будуць намагацца атакаваць і развіваць сваю перавагу. Наперад нетрапна, абрэзка. Што на гэта супернікі? До конца дапрацоўвае Кірыл Судаленко, малайчына. Але мяч пакінуў межы поля, акурат ад яго будзе вуглавы для супернікаў. Згодны з нашымі каментатарамі. Так, трэба забіваць больш, каб упэўненасці нашых хлопцаў дадалося. Бо абараняюцца на дадзены момант добра, але, можа, сапраўды праблемы не тэхнічныя, праблемы маральныя, ментальныя. Тым часам Вадзім Слепец, спроба праверыць галкіпера, не трапіў у браму, але цікавы быў момант. А здесь справа есть. Оно просто такое попробовало. Спроба далечыню закінуць галкіпера суперніка. Можа быць, так атрымаецца праціўніку выйсці ў атаку, але не. Так, сапраўды, тут на суседнім полі праводзілі матч нашы блізкія сябры з каманды «Прамень». Дэталі дакладна паведамляць не буду, але хлопцы ўпэўнена перамаглі. Злыя языкі скажуць, што гэта вынік трэніровак з белымі зубрамі, але мы ў кожным разе віншуем нашых сяброў. Тым часам на полі ўсё тое самае, але рахунак 2-0 на карысць зуброў, гэта не можа не цешыць. Намагаюцца атакаваць супернікі, не атрымліваецца. Страта мяча, атака будзе ў зуброў. Вадим Слепец, Данил Августинович. Наперад на Судаленку. Не паспеў Кірыл па гэты мяч. Фол такі на палове поля суперніка, каб не даць ім развіць сваю атаку хутка. І зноў зубры пазіцыйна абараняюцца. Августинович адабраў мяч, вяртае да галкіпера,
Стас Павлючук. Судаленко, перахоп, контратака, удар. Вадим Слепец адбіў гэты мяч. Чарговая нетрапная перадача у наших абаронцаў. Трэба гэта адзначаць. Атака. Августинович сам. Гуренко. Вяртае Августиновичу. На жаль, не трапна. Не трапіў наш капітан у браму. Але была добрая, вельмі добрая контратака. Глядзім далей. Стала цікавей. Набліжаецца да заканчэння час першага тайма. 2-0 наши хлопцы упэўнена, я бы сказаў, ведуць у гэтым матчы. Не хацелася б сурочыць, але так то выглядае. О, нас стало больш. Вітаем новых гледачоў. Закидывание наперед от соперника. Отбиваются наши хлопцы. Судаленко. Наперед Августинович. Сам насам знайшов Гуренку. Гуренко не паспеў па гэты мяч. Шкада. Добра. Раскрываецца гульня. З'яўляюцца хуткасці ў наших хлопцаў. Цікава. Напэўна, шкада азначаць тое, што вельмі хутка ўжо скончыцца першы тайм. Хочацца верыць, што хлопцы не згубяць гэты тэмп, не страцяць імпэт. Хутка праверым. Абараняюцца добра наши хлопцы. Мяч пакінуў межы поля, будзе вуглавы. Удар здалёк. Гол. 2-1. Паспелі адквітаць нашы супернікі адзін мяч у гэтым тайме. Розыгрыш стандарта. Удар за межаў штрафной у бліжні кут. 2-1. Глядзім далей. Інтрыга жыве. Женя Тарантаев наперад. Стас Даукша. Семён Даукша, выбачайце. Адціснулі яго ад мяча. Пачынаюць атакі супернікі з каманды Еда-91. Наперад. Нетрапна. Перахапілі Гуренка наперадзе з мячом. Тарантаев. Злева. Ну хто? Знайшлі Ваню Мирановича. Гуренко. Ну. Спроба удару була заблокована. Юбицкий. Даукша наперед. Прострел безадресный. Контратака соперника. Удар сдалек. Вадим Слепец отбивая, будзе в угловы. Варта адзначыць, дадалі супернікі напрыканцы гэтага тайма. Розыгрыш вуглавога. Спроба удару заблокавана. Семён Даукша. Судаленко. Ваня, удар. 3-1. Вельмі проста. Вельмі добрая навіна. 3-1 на самым канцы першай паловы матча. Ваня Миранович. Так само адзначым, што гэта першы яго гол у складзе нашай каманды. Вітаем, віншуем. Ну і віншуем гледачоў. 3-1, гульня працягваецца. Абрэзка. Женя Тарантаев заблокаваў спробу удара праціўніка, будзе ў углавы. Розыгрыш. Будзе удар здалёк. Не, перахоп. Не атрымалась. Хутка развіць гэту атаку. На жаль. З мячом праціўнікі. Розыгрыш. Суддзя не ўбачыў у гэтым парушэнні правілаў. Кірыл Судаленко чыста, але жорстка выбіў мяч. Атака суперніка працягваецца. Захавалі нашы хлопцы мяч. Будзе атака нашых.
Так, віншуем. Сёння ужо шмат кого можна віншаваць. Это правда. Вадим Слепец наперад. Ваня Миронович. Кирилл Судаленко. Удар. Докладно, але отбил голкипер. Мяч застаецца у зубраў. Наперад. Не атрымалось. Голкипер з мячом. Будуць атакаваць гульцы ў чырвоным. Прессинг ад наших хлопцаў. Не атрымліваецца у суперніка выйсці на нашу палову поля. Атрымалось. Удар недокладно. Тым часам замяняюцца хлопцы на пляцоўцы. Вяртаюцца на поле Даніла Гусцінович, Стас Паўлючук. Адпачыць прыселі Стас Юбіцкі і Семён Даукша. Тым часам чакаем на вяртанне мяча на поле. З мячом зубры. Тарантаев наперад. Судаленко не апрацаваў мяч, але атака зубраў захоўваецца. Гусцінович, Паўлючук. Добра. Грубая памылка голкіпера. Удар здалёк ён адбіў перад сабой. І на гэта маланкава зрэагаваў Тимофей Горенко, які быў на дальняй стойцы. 4-1 зубры ведуць. Некие уже пачынаюцца персанальныя канфлікты на полі. Хочацца верыць, не спатрэбіцца вяртацца падрабязней да гэтай тэмы. Атака зуброў. Судаленко слева в обороне. Пачынае атаку. Недокладно, было небяспечна. Даволі цяжка выходзяць за абарону белыя зубры. У выніку перахапілі мяч супернікі. Ну, падабенства пажару. Без дай прычыны. Просто неудалая спроба выхаду з абароны. Удар здалёк. Вадим Слепец адбіў гэты мяч, будзе вуглавы. Розыгрыш. Яшчэ раз мяч пакідае межы поля. Чарговы розыгрыш коротка. Закидванне пад удар. Цікава, але недакладна. Тым часам арбітр дае свісток на перапынак. 4-1. Белыя зубры вядуць у матчы супраць каманды Геда 91. Ну што ж, актыўны першы тайм. 4 галы ў першым тайме. Гэта больш у 2 разы, чым зубры забілі за папярэднія 3 сустрэчы. Нельга гэта не адзначыць. Можа, канешне, на гэта паўплываў і ўплывае. Спадзяемся, будзе ўплываць далей узровень суперніка. Можа, хлопцы такі у выніку просто паказваюць свае зубы. Спадзяемся на развіццё такой тэндэнцыі. Літаральна пара хвілін. Хлопцы адпачнуць. Кто наши или нет? Помните, выбили? І пачнецца другі тайм. По-моему, да. А вот этот, да, не кандидат. Так, сапраўды, белыя зубры паказваюць белыя зубы. Хочацца верыць, што гэтыя усмешкі застануцца на тварах хлопцаў і праз паўгадзіны.
Другий тайм вже почався. Зубри починають латати. Гуренко, Павлючук. Гуренко відкривається, отримав м'яч. Трапив голкіпера. Добре. Добре. Перша була атака у гэтым тайме у выкананні Зубров, була вельмі небяспечная. Малайчыны наши хлопцы. Небяспека працягваецца, розыгрыш аута. Гуренко не прайшла перадача на Стаса Павлючука. Зноў небяспечна. Вельмі так ненадзейна, не ведаю. Самаўпэўнена гуляюць зубры ў абароне. Але іх чарговы раз даруюць ім гэта супернікі. Добра змагаўся за мяч наш капітан. Таму атака зуброў працягваецца. Миранович. Стас Павлючук. Судаленко. Быў контакт, парушэнне правил, з мячом будуць белыя зубры. Розыгрыш. Удар здалёк. Трапіў у створ, голкіпер не злавіў мяч, будзе вуглавы. Хоць нешта з гэтага стандарта пазітыўнае. Розыгрыш. Прастрэл наперад не атрымаўся. Зубры страцілі мяч. Карыстаючись моментом, супернікі праводзяць замену, нейкія кансультацыі ў часе другога тайма. Але гульня вяртаецца. Зноў верхам пачынае атаку голкіпер. Не зачапілись там яго форварды за мяч. Перахоп, зубры, Гуренко справа з мячом. Судаленко ў цэнтры. Гуренко. Прастрэл. Выбілі абаронцы мяч. Августинович, Гуренко, небяспека захоўваецца. Скидывание, рикошет, удар, гол. Стас Павлючук робить рахунок 5-1. Дякую, вітаємо городню отказ. Удача зубрам завжди спотребиться, але наразі 5-1. Початок другого тайму зубри ведуть. Нагадую, дякую. Удар у отказ далек от противника. Не трапили. Мяч от стойки отскочил за межи поля. Не атрымалось выйти з обороны в атаку. Августинович змагається за мяч. Мяч у голкипера. Августинович. Гуренко. Это пасы пяткой. Протягивается атака противника. Был контакт. У выніку пасля некалькіх контактаў суддзя свіснуў парушэнне правілаў, будзе штрафны ў накірунку брамы белых зубраў. Пока это, стенку никак в тот раз, блядь. Киров! 3 чалавекі ў сценцы. Это как стенку не ставьте. Свисток, што будзе? Скидка. Удар, ближний гол, ближний кут 5-2. 5-2 розыгрыш стандарта приводит до того, что команда Геда 91 скорочае отставание. Зубры з мячом развивают чарговую атаку. Порушение правил на нашем капитане.
З м'ячом Ваня Миронович, рахунок 5-2. Удар Хорош, хорош. недокладно. Недокладно. Буде розыгрыш от ворот. Мяч у центрі. Сам будь. Змагається Августинович. Аут для противника. Атакують Геда. Зовсім нетрапний прострел. Зубри будуть виходити з оборони. Хорош. Эх. Ваня закинув наперед, не поспів на гэтый мяч Кирилл Судоленко. Не бросайся, Семен. Контратака, я бы сказал. Удар здалек нетрапный. Шмат эмоций в гэтым матче. Некоторые уже не могут их опановать. З'являється часом неоправданная агрессия. Некие часом самонадеянные, неоправданные учинки на полі. А Кирилл Судоленко змагається за гэты мяч, захоўвае мяч для нашей команды. Худкий розыгрыш аута. Не атрымалось ударить Миронович з мячом. Наперед Дукша. Удар. Гол. Шесть-два. Семен Даукша дубль. Да, эмоций шмат. Гледачы таксама у нас сёння с эмоциями. И арбитры реагуют на эмоции гледачоў. Словом, театр пачуццяў, я бы гэта так назвал. Тым не менш, 6-2 зубры ведуць у матчы супраць каманды Геда 91. І так, калі прыдацца ў статыстыку, ну, то яшчэ зубры захоўваюць шансы гэтую статыстыку каманды Геда 91 умацаваць. Розыгрыш спераду нікога. Вадим Слепец з мячом. Быў контакт у штрафной Судоленки с форвардом команды противника. Все спокойно. Наперед Вадим. Выбили оборонцы. Стас Павлючук, Вадим Слепец наперед Ваня Миронович. Прыняў, не паспеў дабіць. Мяч у хлопцаў Гуренко. Заблокаваны удар. Прессинг от Гуренки. На жаль, было вельмі перспективно, была цікавая контратака, не скончилась вынікова. Хлопцы отбиваются. Небяспечная атака противника, але не трапили у святло брамы. Вадим Слепец будет начинать атаку. Августинович, прессинг, пробивается наперед, рвется с мячом. Семен Даукша не здолел замкнуть передачу. Контратака. Женя идет, да. Мяч покидает между поля. Что же там каже? Это аут. Добро. В каждом разе зубры с мячом. Павлючук наперед. Мяч покидает между поля. Худкий розыгрыш. Не худкий розыгрыш. Будет як некая тактичная задума. Августинович прострел не трапил. Мяч застаецца у зубраў. Ціснуть наши хлопцы. Добро. 10 хвилин другого тайма уже минуло.
Рахунок, нагадаю, 6-2 на користь наших хлопців. Вирішили розвивати атаку аж праз голкіпера наші хлопці. Вадим наперед. Вибивають м'яч з противники. Не торопись, Стас, не торопись, спокойно. Шире. Зубри з м'ячом. Августінович. Супроть двох. Хорош, Стас, хорош. М'яч покидає межі поля. Геда починає атаку. Пошел, Наши Даня, хлопцы пошел, Даня, обороняются. поворотом середины. Отбились. Те тримається у Стаса вискочити наперед, не отрималось. Арбітр сказав, що в этой ситуації Стас Павлючук у атаці порушив правила. Ну нехай. Йому видней. Геда шукає місце напереді. Старайся, Семен. Як чуємо, я сподіваюся, чутно у інтершумі, як Слава Романов, хоч і не може приймати уділ у матчі, підказує нашим хлопцям. Командний дух вельми шмат що значить у нашій справі. Приємно гэта чути, приємно бачити його разом з нами. Удар здалек противника, не трапно, м'яч буде у білих зубров. Есть, есть, есть. Юбіцький. Наперед. Знову м'яч вертається до Вадима. Наперед. Хто там? Хорошо. Не опрацював м'яч належним чином Кирил Сударенко. Зубри протягують Тарантай у центрі з м'ячом. Августінович справа. Короткую перестрілку. Голова какая-то, блядь, закатись, Не трапив. закатись. Не трапив Сударенко по м'ячі. Хорош, хорош, все хорошо сделали. Добре. Хлопці вже, мені здається, куражаться. Мабуть, перший раз у цьому сезоні. У середині другого тайму хлопці не відчувають такої великої відказності за цей винік. Починають жартувати, починають часом навіть піжонити. Але це все тлумачиться емоціями. Спина пошел. Тое, што хлопцам не атрымлівалось зрабіць на працягу папярэдняга месяца, Спокойно. ну сёння, здаецца, пачала атрымлівацца. Можа, гэта вынік трэніровак, можа, маральных установак, не ведаю, можа, ушчуванняў, можа, вашых каментароў. Хорош. Але сёння мы сапраўды бачым, што хлопцы нацелены на рэалізацыю. Дзякуем ім за гэта. Отбиваются противники. Мяч застанется у белых зубров. Женя Тарантаю будет разыгрывать аут. Вертает до голкипера. Вадим со Стасом Ебицким. Обрезка. Было небезпечно. Снова Вадим Слепец с мячом. Августинович. Наперед. Миранович не адгукнуўся на гэты прастрэл. Яшчэ, канешне, вельмі рана пра гэта сцвярджаць, але здаецца, што адны ўжо страцілі надзею. І не відно, што яны шукаюць чагосьці, а хутчэй бегуць па інерцыі. А зубры ўжо ловяць эйфарыю. Здаецца, гэта можна акрэсліць такім чынам. Слепец наперад. Барацьба. Фол супраць Судаленкі в атацы. Будзе стандарт на карысць зубраў. У другім тайме ўжо прайшло 15 хвілін. 6-2 на карысць зубраў. Миранович, удар недакладна. Хутка спрабуюць развіць атаку праціўнікі. Закидывание наперед. Хорош. Атрымалось зачапіцца. Будзе вуглавы для праціўніка.
что, короткий розыгрыш. Два стандарти вже принесли користь нашим противникам сьогоднішнім, але зараз вони просто втратили м'яч. Хуткий розыгрыш не отрималось. Не отрималось хутко і ефективно розіграти. Страта м'яча. Страта імпульсу атаки. З м'ячом зостаються Зубров, це буде аут. Судаленко. Коротко з Даукшем. Удвох хлопці намагаються змагатися, страчують м'яч. Прессингують білі зубри. Не отримується у Геди вийти у хутку атаку. Контактная такая борьба. Спроба контратаковать, прессинговать. Ваня Миронович вбивает этот мяч. Добро. Мені здається, доволі довго вже обороняються зубри. Я би змінив тематику гэтай часткі матчу. Акурат страта мяча. Буде починати атаку Вадим Сліпець. Замена відбувається. Стас Павлючук з м'ячом. Хутка в центр. Обрезка. Удар здалек нетрапно. Который раз вельми неахайно виходять хлопці з оборони. Судаленко удар здалек, гол. 7-2. 7-2. Судаленко нарешті забиває. Нарешті. Я думаю, що зараз наші коментарі можуть вибухнути. Але так. Усі, хто про це писав місяць, усі, хто чекав на те, що його обіцяння почнуть справджуватися, віншую вас. Навіть не Кирила, віншую вас з тим, що цей гол відбився. Атака Зубров 7-2 ми ведемо. Боротьба, корпус, Гуренко. Порушають правила супротиву. Тарантаев на голкипера. Що за день зустріч сьогодні? Ми можемо бачити навіть нашого старого доброго знайомого Андрея Брика. Привет болельщикам Зубров. 7-1. 7-2, да. Ну, мабуть, просто рихтувалися до того, що ти прийдеш. І для гэтага стали забивати. За тайм забили більше, ніж за перші 3 зустрічі. Ну, молодцы. Пойду со всеми поздороваюсь, побегу переодеваться. Добре. Така лірична, ностальгічна хвилинка. Завжди приємно. Спорт справді єднає. Тому, може бути, тривалим нашим глядачам було приємно бачити Андрія. Тим часом черговий гол 8-2. Стас Павлючук. 8-2 і пролетіло 20 хвилин другого тайму. Статистика, як ні круті, черговий раз показує, що супроти її змагатися тяжковато. Удару отказ не трапно. 8-2 Зубри ведуть у матчі супроти команди Геда 91. Вадим Сліпець з м'ячом, буде початок атаки. Перехопили суперники м'яч. З м'ячом Зубри буде розіграш аута. Стас Павлючук наперед. Не поспел по мячу Устинович.
Закидывание противника наперед. Вадим Слепец с мячом. Шире кто там еще? Августинович. Не прошла передача на Гуренку. Не бросайся, Жень! Дякую за коментарі. Уже цікаві технічні і тактичні розбори. Вельми цікаво. У вас 3 замены. Так, я згодний. Хлопці часом помиляються сьогодні в обороні. І часом не сьогодні, і часом не тільки в обороні. Але варто, значить, становчу динаміку. Я би на це звернув увагу. У кожному випадку хлопці гуляють у тим ліку для вас, наші шановні глядачі. І варто за це їм бути вдячними. Гуренко спереду з м'ячом. Сзади идет! Черговий гол, 9-й у цьому матчі. Стас Павлючук, удар здалек. Не ведаю. Але мені здається, останні хвилин 15 голкіпер команди Геда 91 перестав гуляти руками. Може це принципово? Я не ведаю. Далее, хорош! Зубри, ах, не отрималось. Четко сделали. Контратака. Стас Павлючук відпрацював, добре. Стас уже спереду. Что, будет прострел, выбили мяч. Ну все, понеслись наши хлопцы. 9-2. 2. Розыгрыш углового. Наближается до закінчення час этой гульні. Тарантаев. Черговая помылка, контратака. Удар сдалек. Не трапил соперник. Выйди кто? Еще есть, Стас, выйди! Цікаві коментарі. Дякую. Не можу не погодитися з такими заувагами. Реалізацію треба підтягувати. Удар здалек Гуренки. Гэтым разом голкіпер, не уживаючи рук, але відбив м'яч. Добре. Такі матчі так само повинні бути. В угловий виконанні Зубров. Спроба удара до Гусиновича, але недокладно. І тим часом гучить фінальний свисток арбітра. Фіксуємо сьогодні упевнену по виніку на табло перемогу Зубров. Робимо нотатки на будучиню, робимо акценти на тим, над чим треба працювати. Але тим не менш віншуємо наших хлопців. То, чого ми всі так чекали, нарешті відбулося. Перша перемога Зуброва в цьому сезоні. Уже не стільки сорому буде уже сьогодні ввечері, глядячи у турнірну таблицю. Хочеться вірити, що це додасть хлопцям мотивації. Ну що? Мама, папа, привет! Ось так. Герої сьогоднішнього матчу не ховаються, не йдуть розбирати один одного помилки, а навіть вітають наших глядачів. Тише, блядь, тише. Ты, блядь, в Варшаву съездил. Добре емоції наших хлопців. Цікаво, приємно на це глядіти. Так это просто лишнее у тебя. Это не лишнее, это приятно. Капітан буйним планом особно. Давай. О, Наконец. я бачу наплив глядачів і гульців.
нашої команди у коментарі. Хоча б там приємно вас вітати. Ну, должно с инвалидом было поражать. Кстати, смена позиции немножко пошла на ход. Перед матчем, если вы так стояли, говорили, нет, сегодня Вітаємо наших хлопців. О, питання про інтерв'ю. Кого ви хотіли почути сьогодні у гэтым інтерв'ю? Даємо хвилинку літерально на збор виників голосування. Колькі людей, стільки міркуваннів. Добре. Как будто зарешал на 90 плюс, там, финал Лиги Чемпионов. Еще бы майку снял. Стільки варіантів. І ні одного повторного. Добре, поспробуємо зробити іначе. Слава! Тут глядачі хочуть від тебе коментарі після матчу. Конечно. А що ти просто так стоїш? Займай место где-нибудь под лямпочками. Ну, конечно. Ну и что? Вітаємо у нашій післяматчевій студії нашого бойця Славы. Всем привет, всем привет. Ну что, як глядівся гэтый матч? Да в целом, мне кажется, сегодня был комфортный соперник просто для нас, поэтому мы первым номером играли и старались навязать свою игру. Ну и соперник, как бы, откровенно говоря, как бы позволял нам немножко в атаке. Я думаю, сегодня Кирилл, Тимофей и Даник немного расслабились, получили наконец-то, наверное, удовольствие от игры, а не такое эмоциональные качели, то нравится, то не нравится, как мы играем. Ну, короче, нам надо было расслабиться и получить удовольствие. Сегодня они это сделали, и я надеюсь, что дальше почувствуем свою игру и будем играть немножко комфортнее. Вот. Ти сьогодні весь матч так коментував гульню хлопців, я їм підказував, наскільки тяжко бути цілком у гульні, але не могти вийти на поле. Ну, блин, да, как бы тяжеловато, но в связи со своей спецификой работы я как бы нормально к этому отношусь. Добре. Я привык. Вертаємося до теми здоров'я. Як твоє колено, які плани на реабілітацію? Пока никаких. Вот завтра пойду к врачу и как бы что-то будет проясняться, но на этот сезон вряд ли какие-то планы Аж уже так? есть, да. Ну, Вот. перша інформація від головної дівчини. Как-то так. То добре. По-любому сподіваємося на ліпше. Спасибо. Добре, і кого би відзначив сьогодні, кого би призначив зоркою матчу? Я? Ну, блин, мне кажется, индивидуально, наверное, так, к сожалению, наверное, никого не выделю, но мы больше, наверное, как-то выделились командно, именно какими-то взаимодействиями, комбинациями. Вот. Ну, мне понравилось, например, как Даник сегодня тоже цеплялся за мяч, играл и пытался помогать разыгрывать мяч, как бы, и взаимодействие в целом там в парах, в тройках, в два касания быстрые в одно, то есть, ну, неплохо взаимодействовали друг с другом, и мне кажется, это то, чего не хватало в первых там 3 играх, так точно. Добре, великий дякую за удел у матче. Спасибо. Всем спасибо за просмотр, что остаетесь с нами и смотрите, и поддерживаете. Да, и не забывайте там писать, поддерживать, ставить лайки, чтобы... На самых разных платформах. Так. Да. И мы есть в Инстаграме, если кто-то не знает. Вот, поэтому всем спасибо. Дякую, Слава. Ну, ось таким отримався післяматчевий коментар не удельника, але чальця команди, капітан, привітання. О, абсолютно інший настрой сьогодні у хлопців. Дякую за привітання. Дякую за ваші коментарі. З перемогою Зубри. Поволі будемо розвитуватися. До зустрічі на наступному тижні. З вами були Білі Зубри. З вами був я, Миколай Ватєшик. До нових зустріч, до побачення.